прамецік фільмам пра калідаванне ў пагосце. Мы але паглядзім тады проста экспедыцыйныя фотаздымкі. Гэта 2014 год. І вот сёлета абрад гэтай вёскі Юрыя, Юрыўскі карагод, які здзяйсняецца на 6 траўня, улучаны ў спіс нематэрыяльна-культурнай спадчыны ЮНЕСКА як элемент, які патрабуе тэрміновай аховы. Ну, вось я і была на розныя святы, у тым ліку на каляды. Вось вы бачыце іх калядаванне з зоркай 7 студзеня. Можна наступны слайд. Таксама 13 студзеня іх такое класічнае палескае калядаванне з усімі персанажамі, там ёсць і каза, і такі персанаж птушачка сарока. Ну, раскажу, можа быць, трошку падрабязней, калі даберемся да калядных персанажаў. Калі ласка, наступны слайд. Ну, власна, што такое каляды? Каляды, яны прымеркаваныя да зімовага сонцавароту, гэта значыць да новага сонечнага году. Ну, вось, фактычна, сёння ў нас першы дзень сонечнага года астранамічнага. Вось, ну, каляды 4 снежня, вось, і да 6 студзеня, а праваслаўныя пачынаючы з вечару 13 студзеня і да 19 некаторых мясцовасцях трошку дольш, таксама пра гэта пазней раскажу. Ну і власна, каляды, яны вызначаюцца трыма галоўнымі святамі. Ось Раство, Новы год і Вадохрышчыцю католікаў Тры каралі. І звычайна перад кожным з гэтых святаў у праваслаўных, ну практычна ўсюды па Беларусі, урачыстая вячэра, куцця. Вось у католікаў куцця пад назвай Вігілія адбывалася, адбываецца дасюль, толькі ўвечары 24 снежня. Вось. І таксама такі вельмі істотны складнік калядаў, гэта рытуальныя абыходы двароў. Зноў жа такі, яны розніцца ў праваслаўных і ў католікаў. Праваслаўныя часцей за ўсё здзяйсняюць абыходы 7 студзеня і 13 студзеня, часамі яшчэ закранаюць 14, а католікі вось на трох каралёў 6 студзеня. Не, ще рано-рано переключаться. Ось. Ну і що, вельми істотно у гэты час, що калі разглядаць яго символіку, то гэта час такого закладання усяго-усяго-усяго на наступны год. Якби гэта час, калі танчэе мяжа, ну, символічна паміж гэтым і тым светам, ось, і у наш свет з таго свету могуць урывацца ўсялякія істоты, як бы карысныя і шкодныя, і ўсе яны тыя ўвасабляліся гэтым калядным абыходам гуртом калядоўшчыкаў. Вось. І таксама, ну, у міфапаэтычнай карціне свету беларусаў ёсць такое, як бы, разуменне, што ў гэты час, як бы, з продкамі можна кантактаваць вот шляхам вось гэтых рытуальных вячэраў, шляхам куцці, ну і такім чынам, як бы, прасіць іх за дабрабыт на наступны год. Ось. І таксама можна праграмаваць будучыню розным чынам. Ну, напрыклад, калі здзяйсняецца вось гэта рытуальная вячэра, то маглі там зблытаць ножкі стала, вось как там жывёла не хадзіла, не гублялася па чужых там палях. Маглі там пад стол пакласці кола для курэй, там насыпаць зерня. Ну, і такім чынам верылі, што от куры там падзёўбуць і будуць цэлы год несціся ў сваім двары, а не дзесьці ў чужым. Вось. Ну, яшчэ верылі, што ў залежнасці ад таго, хто першы зойдзе ў хату на каляды, будзе або добра, ці не вельмі добра на наступны год. Ну, і вось такія не вельмі, канешне, гендерна-карэктныя ўяўленні былі, што або жанчына кепска, мужчына добра. Ну, і таму жанчына, калі яна заходзіла першую хату, ну, на першы дзень новага года, ну, маглі і выгнаць. Як бы такім чынам запраграмаваўшы добрую будучыню. Вось. Можна, калі ласка, тады наступны слайд. Ну, вось гэта самая першая куцця, якая ў католікаў была 24 снежня, а ў праваслаўных 6 снежня. Яна магла мець розныя назвы. Ну, і вы бачыце, што па Магілёўшчыне толькі назва «Первая каляда». Ну, я помню, нас сказалі, што «Бедная каляда». Ну, вот так. Ну, вось я выпісвала «Стомная традыцыйная мастацкая культура беларусаў», і, на жаль, па Магілёўшчыне ён бедны, як тая самая куцця. Ну, як бы першы, вось, і таму звестак мала. Але я ўпэўнена, што, ну да, назва значна больш. Вось, калі ласка, наступна назва другой куцці, ну, вот,
Могилёвской области нашлась и средняя коляда, но я помню, что были иншие назвы. Ну, пожалуйста, наступный слайд. Ну, Кутя. Вот я на протягу там 2013-2017 году поездок по Полесье трошку нафотографовала. Как бы, ну, колядные стравы, они застаются такой актуальной изъявой кулинарной культуры вязковой. Вот, кутю готуют, ее там ритуально споживают, імкнуться все ж таки собрать семью за столом и кутю почастоваться всем разом, и потом ее не выкинуть просто на сметник, а отдать курам, те отдать живёле. Как бы, ну вот символика этой стравы и такая ритуальная нагруженность, она застается. Ну, пожалуйста, наступный слайд. Ну и так само іншая ежа. Ну, например, у колядных песен мы можем чуть там про кілбасочки, что там вы кілбасочки понежитесь, где там дай кілбасу до дома понесу. Усяк, ну, это мясные слова уже на богатую, на другую кутю, на толстую коляду еще могли казать. Я не отыгрываю незначную роль, что коли у этот день на столе будет все полно, то соотносно и целый год будет так само у хате все то, что было на столе. Ось, ну, блины так само, они сгадываются у колядных песнях, там и колядочки, блины ладочки, там микольские блины ковские, там тени таковские, а колядные блины ладные. Ну и таким чином блины так само выступают, как колядная ритуальная ежа. Ну и вы бачите столы, они такие, ну, может быть, на наши сегодняшние локти там сдаются стиплыми, а летом меньше, вот, наколю явить таких не вельми заможных селянов, для яких нават собрать гэтыя 12 страв на столе у один день было не вельми легко, то можно себе уявить, як серьезно люди ставились до программирования своего добробыту на наступный год. Вот, пожалуйста, наступный слайд. Ну и, например, ну, по всей, конечно, Беларуси разные мелодии, ну, вот на Поднепровье такого типу песни вельми часто сустракаются. Вот вы бачите текст на экране. И зараз вам дзевчаты з гуртка, з студентского этнографичного товариства Могилёва песню продемонструют. Это «Роска Солец», Белоницкий район, песня, записанная на Галину Дзетюрко. Пойдите. Святочные, вот, рыхтавалися до вечеринок, думали, у якой они будут хатя,
Вось, ну і гэта была такая магчымасць не працаваць пэўны час, не хадзіць на попраткі, а пагуляць, патанчыць, ну і там ліку пачаставацца смачна, як мы ўжо пабачылі на папярэдніх слайдах. Вось, ну можна перапачаць наступны слайд. Ну, власна, пераходзім да калядных абыходаў, якія, нагадаю, у праваслаўных адбываліся 7 студзеня. Гэта, звычайна, былі абыходы з зоркай. Вось, ну і з такім спяваннем больш песень царкоўнага паходжання ці з уплывам якім там царкоўных спеваў. Ну і такіх вось каляднікаў маглі зваць там Хрыстаславы, маглі пра іх казаць, што яны вот ходзяць з звязкай, там зоркай, звезду носяць, вось, славяць Хрыста, ну такія вось церковнага паходжання вось усе выразы. Вось, ну мы бачым на Магілёўщине Хрыстаславцы, наприклад. І мне здаецца, сёння мы ось, ну такой літаратурна-размоўнай беларускай мове, хтось ці каже там вот калядовщики, хтось ці каже каляднікі, а можна вот паглядзець па беларускіх рэгіёнах і пабачыць, што паменшэнне слова калядовщик, пагомельшчыне сустракаецца даволі часта, на Віцебщине. Ну і падавалася такое агульнабеларускае найменне. Калядоўнікі, Гомельская вобласць. Таксама і ў адной з песні з-пад Верхнедзвінску ёсць варыянт калядоўнікі. А вось варыянт каляднікі, ён як бы паўднёва-беларускі. Ну, але мне здаецца, што ўсё ж ён такі найбольш адпавядае беларускаму словаўтварэнню. Ну, але чацца. Вось, ну і што мы яшчэ бачым па Магілёўщине? Варыянты вадзіць казу. Ну, але каза ў нас хадзіла па ўсёй Беларусі, не толькі па Магілёўщине Натуралёва. Ну, і вот варыянты з Клічуцкага района, Куранятки ці Куры, як назва калядніка, каляднага гурта. Ну, власна, што такое калядны абыход? Як я ўжо казала, гэта істоты з таго сіля, пра якія як бы, ну, прыходзілі ў свет гэта дзеля таго, каб тут усталяваць як бы, новы парадак на новы год. Гаспадары да іх ставіліся з вялікай павагай. Як бы не прыняць калядніку было нельга, таму што яны маглі наслаць праклёны які на гаспадару, пажадаць ім чагосьці недобрага. Ну і гэта, канешне, магло кепска скончыцца для гаспадаркі, для сям'і. Але з гэтага правіла былі выключэнні. Калядніку не прымалі, калі за папярэдні год у хаце нехта памёр. Тады і каляднікі як бы туды самі не ішлі, ну, таму што ў вёсцы ўсе ведалі, хто жывы, хто не жывы, і проста міналі гэтую хату. Вось. Ну, уласна, структура каляднага абыхода. Звычайна, гэта вітанне нейкае пад вакном з нейкімі заклічкамі, ну, мы потым пабачым на відэа. Вось, потым, ці прадстаўлення, ну, нейкае вот з той жа казой, ці велічальныя песні. Яны маглі быць гаспадару, гаспадыні, іх дзецям. Вось, потым гаспадары давалі нейкія падарункі, як мы падзяку за гэты выступ у той жа час, як бы, ну, такое высыланне, як бы, сваёй ахвяры ў іншы свет, як бы, ну, праз вось гэтых каляднікаў, якія выступалі як увасаблення тагасветных істот. Вось, ну і ўжо ў залежнасці ад таго, ці добра ім падаравалі, каляднікі маглі ці дзякаваць, ці як бы там, ну, не вельмі дзякаваць, ну, маглі, канешне, і праклясці, што б стаў тут зусім там складны гаспадары, ну, ўсё ж такі рэдка, часцей дзякавалі. Вось, і ў канцы ўжо абыходу магло адбыцца супольнае застолле з гэтым усім накалядаваным, ну, ці яно магло быць як бы раздзелена, ну, от як тая ж доля, да, добрая доля, магло быць раздзелена паміж удзельнікамі каляднага гурта. Можна на слайд. Ну, і, власна, наша каза такая класічная, яна так, хадзіла амаль што па ўсёй Беларусі, але не па ўсёй Беларусі з адпаведнымі песнямі, ну, якія мы знаходзіць там кшталту гу-гу-гу каза, але практычна ў кожным раёне Беларусі былі хоць якія-небудзь абыходы, хоць якімі-небудзь персанажамі. Задавацца пытаннем, ці мог хто-небудзь памерці замест казы, як было у нас напісана ў анонсе, то з такіх ну, старажытных рытуальных істот хутчэй не. Хаця, ну, як бы адпаведнікаў казы, якія хадзілі, магло быць вельмі шмат, але ўсё ж такі часцей памірала і адживала менавіта каза.
Але ёсць вот ўжо каляды такія больш позняга паходжання, і там мог паміраць цар Ірад ці цар Мамай. Ну і зноў ж такі пытанне, ці то гэта такія біблейскія расповеды, якія просто, ну, там прывязаліся да каляду, таму што ўжо так было ў іх сюжэце, ці ўсё ж такі яны прывязаліся менавіта таму, што ну фабула тая, што нехта памірае, ажывае, такім чынам вот адраджаецца жыццё на Новы год. Ну, калі ласка, можна наступны слайд. Ну, вось наконт складу каляднага гурта. Ну, так, вось гэтыя персонажы жывёльныя, яны вас дзікі свет, прыроду, вось, ну, які свет, які, ну, як пачынаўся там літаральна вось за брамай сядзібы і здаваўся нашым продкам чужым. Ну, але мы тут можам пабачыць і такіх, ну, адносна свойскіх жывёл, кшталту каня ці кабылы. І хоча за ўсё гэта звязана з сімволікай гэтых жывёлаў, таксама з сувязю з іншым светам, тому што, ну, калі там пачытаць у летапісах, то з дапамогай каня, напрыклад, варажылі, ну, вот, той жа выраз там паставіць на кон. Ну, і можна, канешне, доўга разглядаць яго сімволіку. Вось, у калядным гурце маглі хадзіць птушкі, і, звычайна, гэта нейкія птушкі вельмі дзюбатыя, і гэта як бы дзюба, яна увасабляла такі, ну, жыццёвы пачатак, ну, можна сказаць, нават палічны. Ну, вось гэты бусел там, ці дзяцел, ці журавель, ён там мкнуўся ўсіх дзяўбаць, як бы, ну, гэта лічылася, ну, вельмі добра, там, як такое блаславенне для таго, как дзёбнулі. Ну, ці вось сарока, якую мы бачылі на фотаздымках з пагостам, маленькая птушка. Вось, вельмі шмат было персонажаў. Гэты бабы, якія увасаблялі продкаў, ці нейкія персонажы, якія увасаблялі чужых для вясковага соціуму. Гэта маглі быць чужыя, як бы этнічна, венгар-аптэкар, маглі быць цыганы, таксама, якія прывандравалі на нашу землю ў 15 стагоддзі толькі. Маглі быць жыць жыдоўкай, вось, ці гэта маглі быць сацыяльна чужыя персонажы кшталту салдату, ці афіцэра, ці барыні, ці паненкі, ці цара, ці караля. Вось. Ну і некія персонажы, якія сюды краналіся з прастора чужога, кшталту пастуха ці ведзьмаркі. Вось, персонажы, якія сімвалізавалі пераход у іншы статус, грабаўшчык, плакальшчыца, сват, малады, маладая. Ну, натуралёвае вяселле, гэта таксама пераход у новы статус для маладых. Вось, ну і шматлікія памагатыя хадзілі з калядным гуртом, гэта дзеці, якія маглі ці то стукацца ў вакенца, каб гаспадары адчынілі, ці то дзінкаць у званочак. Вось, ну, міханоша, зарканоша, засявальніца, якая пасыпала зерні перед калядным гуртом, ну, такім чынам зачыла дабрабыт у гаспадара. Вось, маглі быць таксама персонажы біблійнага паходжання, те ж самыя тры каралі ў католікаў, ўнутры валхвы, цар Ірад з яго світай, міфічныя персонажы, кшталту чорта, анёла, смерці. Ну і, уласна, увасабленне свята, там кажуць баба каляда, ці проста каляда, шодра, шадрец. Вось. І усе гэтыя персонажы, яны, ну, сустракаюцца лакальна па Беларусі. Вось. Ну, на жаль, тут няма такой мапы, каб сказаць, вот, дакладна, хто дзе, ну, як бы казаў па ўсёй Беларусі, цыганы, гэта там таксама больш-менш па ўсёй. Ну, астатнія, то ўсё ж такі больш лакальныя варыянты. А придурки? Вот про придурка расскажу позднее, как тут Вичевском районе знайшовся, а тут на Могилёвщине. Ну и можно, как мне тут шмат не размовлять, нам девчата ставить еще одну песню, аккуратно тут просто с церковным уплывом. Добрый вечер тебе, пане господару. Песня господару. Добрый вечер тебе, Thank you.
пайшоў як бы асноўны змест каляднага прадстаўлення. Ці то гэта каза, ці то гэта батлейка, ці то гэта тыя ж самыя цары, но мы з вамі зараз такіх прадстаўленняў некалькі паглядзім. А потым ужо калі асноўная праграма выканана, тут каляднікі ўзгадвалі, ага, тут у нас ужо гаспадароў, там ёсць дзеці, трэба ж ім спець. Ну і от у нас ёсць песня, як бы дзяўчыня, але там згадваецца ейны хлопец. От мы папросім такую нашу прыгожую пару выйсці от нам сюды стаць, назваць свае імёны, мы вам што-небудзь спяем. Калі ласка. Скажыце, калі ласка, як зваць вас? Владислав. Ірина і Владислав. Метелица, метелица, колено, не заливай стежек дороже колено. Где стежечка, там кветочка колено. Где хвосточек, там цветочек колено. Зато сучасны. Вось. Ну і там што цікава ў Дзятлавічах, што от разам з гэтым гуртом, як бы, ну, такім клубным, як бы, ну, там культработнікі ходзяць, іх сябры, ну і дзеці таксама пераапранаюцца, але от вы бачыце на верхнім правым фота, дзеці ўжо ў такім стылі хэлоуіну хоча і ходзяць. Вось. Ну але нягледзячы на тое, што гэта бы культработнікі, гэта, ну, нейкай ступені іх работа, гэта ў той жа час і забава, ну, адбываецца гэта ўсё даволі весела, ну, можам от кавалачок паглядзець іхні казы. Там відэа, калі пойдзе дзятлам ещё. Ага. Ну вось, напрыклад, вёска Раздзялавіч, Лунінецкі район. Як бы там яшчэ сама не была,
Але можа быць, от даеду на пачатку 2020 фота Анатолія іхніх раённых газет. Там абухоз здійсняецца з такім гарбузом, ён або падобны да гарбуза, які мы звыкліся на Хэллоуін бачыць. Ось такі там з вочкамі усміхаецца, там так прыгожа. Ось. Ну, але калі паглядзець, то і на масленку былі ў нас такі вот насілі гарбузы, зваўся «Мертвецкая ліхтарня», апісаны ў кніжцы «Речыцкая палесі» Чеслава Петкевіча. І ёсць звесткі, што ў Бабруйску, у самім горадзе, яшчэ да вайны, калі там ні пра якія хэллоуіны не чулі, таксама насілі гарбуза. Праўда, пакуль не атрымалася высветліць, калі дакладна, ці то на працягу ўсёй восені, ці то там да калядаў. Ну, як бы, гэта з'ява для нашай культуры таксама характэрная, але, ну, можа быць, не так масавая, як для кельтаў. Вось, але тым не менш, вот, ёсць у нас. Можна на слайд. Ну, вось, напрыклад, вёска Восава, Салігорскі раён. Гэта варыянт калядавання ўнесены ў інвентарны матэрыяльны культурны спадчыны Беларусі, бо такі мае сур'ёзны статус там нашай гісторыка-культурнай каштоўнасці. Дарэчы, у гэтым варыянту лакальных калядавання, ну, што можа сведчыць пра тое, што для беларусаў так калядаванне сапраўды з'яўляецца каштоўнасцю. Ну, і гэты вот гурт, ён адрозніваецца тым, што ён даволі поўны. Тут вам і конь, і цыган, і цыганка, і бусілы, і каза натуралёва, правда, тут у казу не перапраналіся, насілі вось такое пудзіла, ну і носяць дасюль. Ось, тры дзяўчынкі, якія пад акном там гукаюць гаспадароў. Ну і самы цікавы персанаж, вот на ніжній фотцы злева дзед, на ім такая вось берасцяная маска, вось ён увасабляе першапродка са сваім такім посахам. Два ёсць эпізоды, дзе ён карыстаецца гэтым посахам. Першы, калі стукаю ў акно, просячы запусціць або гурт у хату. Ну і такім чынам, вось гэта памежная такая прастора в акно, як такі, ну, месца кантакту з продкамі з іншасветам актуалізоўваецца. Другі там ёсць эпізод, вы зараз паглядзіце на відэа, ён гэтым кіем грукае ў сто. Знайшоў. Ну, я маю на увазі, што калі там гаспадар за бэлькай не хавае грошу, значыць, у іх гаспадыні лад, яны добра жывуць, у іх там няма адно ад аднаго сакрэтаў. Але вось гэта грука не ўстоль, як бы, ну, яно таксама можа, ну, можа сімвалізаваць вот спробу наладзіць кантакт з верхнім светам. Вось. Ну і ў іншых абрадах таксама беларускіх, напрыклад, калі вяселне садзілі ў печ, таксама маглі хлебныя лапаты там пагрукаць аб бэльку. Ну і такім чынам даць ведаць таму, каму трэба, што ўсё, тут ўжо ўсё ёсць, ўсё гатова, можна дапамагаць. Вось, ну давайте паглядзім відэа з Восава. Вот такое, хвілінах на 6, можна расслабіцца. Yeah.
Наперед.
песня «Господару». Это я бы «Ти дома-дома сам пан господар». Это мы ее могли под окном спевать, как бы, ну, как вот только пришли. Могли уже и у хати, наступная «Калиласка». Ну, и вот, как бы, я ее протягиваю. Все там. Месячики соненькие, ну, и так само, как бы, программование только доброго надворья на наступный год, пожидание добробыту. Ну, и наступная «Калиласка» слайд. Вот, ну, песня для козы. Ну, и вот мы тут бачим, что, да, коза, она помирала и отражалась, как той самой, как бы, ну, год, как солнце, какое там, как бы, починало, денег и починало прибывать уже в этот период. Ну, и вот коза, как бы, где находит, там жито родит, ну, все одно, вот она приносила это новое житё, и житё, как бы, такое заможное и добробыт. Ну, наступный слайд. Ну, вот песня «Сына господара», где там сын короновывается с каким-то там зяваром, и, значит, ну, вот там зычит в такой символичной форме ожениться, там, где вот я бачу там рыбку, ну, а рыба – это такой ведомый жаночий символ. Ну, и вот тут я не принесла видео, уже думала, что на этот час, ну, конечно, молодые люди могут так быть неверно задоволены такими пожиданиями, но или можно у меня на YouTube поглядеть полный вариант, вот это калядование с Восова, еще с пожиданиями сына и дочце с песнями. Ну и наступный слайд, «Калиласка», ну вот песни дочце. Тут вот уже курочки, так само, как таки жаночий символ фигурует. Вот, ну и сенс один и тот же, как еще брали шлюп и были замужние и счастливые. Ну, «Калиласка», наступный слайд. Вот, ну и так само песня «Просьба об одаровании», но тут ее не было на видео. Ну, это могло быть, когда так уже затянулось трошку гостевания, а по частунке еще не несут, то могли, как бы, ну, и приспешить господару такими формулами словными. Ну, «Калиласка», далее. Вот. Ну и, власне, мы звыклися думать, что вот калядный обыход, он такий старожитный, неизменный у часа, але тем не менш, все ж таки, у разные периоды были там певные инновации. Ну и вот, например, мне довелося зафиксовать співання калядки по телефоне, там, для знакомых. Вот, ну, пришли до господаров, господаров повиншували, они кажут, ну вот у нас там еще дети в городе, может вы им покалядуете, ну вот таким дистанционным чином. Вот, ну и вот вариант Воскресенежного Копыльского района, это наши знакомитые калядные цари, первый элемент нематериальной культурной спадщины, унесены в список ЮНЕСКО. На сегодняшний день там, кроме царов и русского карагода, про який я казала на початку, еще Буцловский фест. Вот. Ну и про этих царов, про их ходят разные версии. Як бы, ну, зараз все ж таки дослідчики сходяться у тим, що вони з'явилися як таке розвиття калядної батлейки, що якби були от лялечки, а потім уже в цій ролі стали виконувати живі актори. Але є версія така, там я була на постої, там солдатів кепсько кормили, і от вони стали ходити по двору, Максимилиан, ну, як зібрати собі просто ніяких харчів. І по різних там версіях це було чи то у 19-м стагодзі, чи то гэта была першая сусветная вайна. Ну вот расійскія даследчыкі чамусьці прытрымліваюцца вось гэтай версіі, як бы, занесення цароў нам расійскімі салдатамі. Ну і беларускі ўсё ж такі схіляюцца да версіі з батлейкай. Ну, можна наступны слайд. Ну, там такие довольно малявничие. Починают ходить еще засветло, потом запаливают походни. Это все так, ну, добро глядится. Это бодай, что самые такие ведомые, может быть, калядный обрад Беларуси, завжди шмат журналистов, там назиральников, просто целые автобусы приезжают. Мы можем поглядеть невеличкий ковалочек видео, у нас так уже часу не вельми шмат. Ну, и там, ну, гурты этих солдатов, царов, не все з них мають імени, тільки там цар Мамай має, цар Максимилиан. Ось вони такі, ну, основні дії виконують, так само там дійничає лікар. І такі ще старішого походження маски дід з бабою, ну, їх там не вельми зауважно. Ось. Здрасте вам! Я прибув к вам! Ви кого мене почитаєте? Ви короля німецького? Солдатами, я из Грозный царь Максимилиан, солнцу брат,
луне сват, всему свету блескучая голова. Налет, во, на месте, шагу, мать, лево, лево, раз, два, три, на месте, стой, раз, два, направо, во. Лицо мой, сам передо мной, я крыс передо мной, кто не весело говорит, кто не весело бежит, по коленю землю вобью, по уши в красу колочу. Вы имеете власть, я являюсь перед вами. Бери письмо, я неси царю Максимилиану. Копытал дорогие податки, а не выдать податки, войной пойду. Далее, вот. Как марш. Лево, лево. Стану на воды, воды кипят, стану на горы, горы трощать. Не дам царю Мамаю ни солодкой морковки, ни соленых огурков. Прибыл, прибыл, царь за... А чего я прибыл? Биться тебе? Биться, биться! Отмеряю поле восемь шагов, ударимся в грудью грудь. У кого грудь вострит, у того и меч вострит. Раз, два, три. Параллели с козой. Ну и вот в отрозненні сюжета от сюжета про царя Ірода, який там вот забивав немовлятого, який як воно зв'язане з Ростом Христовим. Як би ви знаєте, він уже як би ну, примацувався, можливо, ось менавіто по таких асоціативних сувязях. Ну, але ми цього, напевно, сказати не можемо. Ми можемо тільки додумувати. Ну, як би далі можна поглядіти у мене на YouTube, там лекар ще хлякує, всі відживають. Ну, як би відносно, як той казав, привезли ее домой, оказалось, что он живой, так и царь Мамай, так само. Вот. Ну, варто сказать, что они майже не импровизуют. Вот на сегодня они уже звучили это слово пьесы, записанное там от одного старейшего жихара вёски Семежева, и разыгрывают. Ходят два гурты, есть еще вот молодейшие, подлетки, вот, которые особо уже по своим маршруте, не перекрыжовываются с дорослым гуртом. Ну і там дітям вже дають такі більш, ну, коли дорослим там і горілки, там ліку, то дітям більш цукерки. Ну і от лічиться, що вони якби заступить місце ось цих дорослих старейших царів. Ну, буцім би давніше це були неженаті хлопці, які ходили переважно у хати, де є незамужні дівчата. Ну зараз, не глядячи на те, що ще живе ця велика вёска, все ж там демографічна ситуація не вельми, тому частка з ось цих царів, вони вже глибоко женаті, з дітьми. Ось, ну і ходять уже в ті хати, які готові їх прийняти. І вельми істотно, як це була хата традиційної побудови, як це були великі сені, ці, ну, сам, сама ось ніякі покої невельми заставлені, де б можна було розіграти ту ну, сценку. Можна, будь ласка, наступний слайд. Ну і у той же час там ходять щедровники по сені живе, ну, з такими ніякими от пісеньками, кшталту там «Анел прилетів», ну, вже, напевно, не поспіємо поглядіть, можна так само у мене на YouTube плейлісті «Коляди», ну, їх натуральово так само одорвали, і шмат таких основних двох гуртов царів, там, таких дитячих зустріли, ну, може, 3-5, і таких уже мужчин сталого віку, я у нас хочуть випити, так само, які там ходили, намалювавши ніякі вуси. От як воно вживає традиція, просто питання вже, якби, з якими обиходами вони це роблять сьогодні. Наступний слайд, будь ласка. Ось, ну і на кон тих же циганов, якби, які нам уже сьогодні здаються такими класичними персонажами, є звістки з пам'ятної книжки Вітебської губернії за 1867 год, як же от, на бачоку у назиральника з'явилися і цигани, купці, як би, ось, ну, у військовому калідуванні.
молодые хлопцы Петербургу прибираются купцами и, з'явившись у хату с хустками, залушницами, манистами, переймают говор и приемы русских купцов, расхваливают свой товар самыми и добавляют до каждого слова литру «С». Іншыя, засвоивши приемы коробочников, навешивают себе коробки, якія набиваюць розными анучами, и, пропановуючи свой товар, расхваливают его звичайной божбой и запевненням, что товары замежные, 100 раз узгортваюць и разгортваюць какую-нибудь трехкопеечную хустку и в заключение отдают за пучок щетине со словами «Только для вас». Некоторые представляют цыганов, переймаючи их манеры при обмене и купле коней. Пожалуйста, наступный слайд. Ну и вот время такие есть. У нас цивирка у Кличевского района. Мне хотелось вот эти полевые материалы так показать подробязнее, потому что ну, наш регион. Вот, там у Виркове уже взято под охову обыход дитячий, курей. Про его так само трошечку скажу. И чем вот мы можем гонориться, что вот этот рух, и по унесению инвентарной материальной культурной спадщины курей, зараз они цыганов рыхтуюць, разгорнувся после экспедиции туды студентского этнографичного товариства в 2011 году. Вот. Ну, пожалуйста, наступный слайд. Ну, вот в этом гурте цыганов, как бы, кроме парных персонажей, там вы бачили пан с паненкой, цыган с цыганкой, молодый с молодой, ходит так само таки персонаж, как придурок, слева с пугой. Ну, как бы, какая его функция? Он повинен был там усім заминать, как бы вот этот ход такого привожего правильного калядования трошку разбавлять некими жартами. Вот, ну, в принципе, такую же роль усімі же повинны были выполнивать дед с бабой. Вот это, ну, так званые нечистые, эти там некрасивые маски у отрозненных этих красивых царов. Ну, и носить вот такие хаос. Ну, але на сегодня уже эта функция усімі же трошку страчена. Ну и придурка как бы там так само у Виркове, ну его так не вельми бачно. Но вот мы зараз поглядим видео, там просто цыганы сбивают, а придурок, ну он просто стоит. Але, ну, магчыма, калі б яго роля была больш актыўнай, то это было б так, ну, больш жыва. Ну як надо танцевать? А жаўнеру, жаўнеру, у боці збираліся. Ага. А жаўнеру, жаўнеру, прыніцька в нього не деду, а не в яку гатую, так і з нас хочу. Не любити горкой, ні чужої жонки, люби мене самую, що я тебе шаную. Ах, как мосто рыба с мосту водится, милея, хорошая девчоночка родить не умея, а родить не прибить и не согнется, я пугачить казаченьку, як не разорвется. И так притупывали? У круг ходили. У круг? Вот это все цыганы, что пришли? Ну, вот она с 4-5, ага. Соберется одна за мной, так и танцует, а кто мне по шарапу уже пришепти. Ага. А господары тоже танцевали? Кто? А господары тоже танцевали? Ну такое, кто не умел, да подсказывали. Все они, ну вы же попробуйте, я бачу, фотографировали, там не было что-то, хотя бы фотографировали. Ага. А кто вот этот цыган ходил? Тоже
Я за некие же две недели тебе могу научиться. Но... А кто учил? А такие были уже замужние тетки, бабы такие, у них одного десятки было. А была, я помню, она такая, она же цыганка. Она была замужняя, но я наша даже цыганка была. Так уже, а так я тебе сказать, ну а тогда еще не организовывали. Ну, кто хочет, присоединялся, учился, я тебе уже показываю танцевать все. Да в группе 10 музыкантов в Вилке только были на гармошку играли. И зараз еще поведем видео, как эта же бабуля рассказывает про дитячий обиход у их же вёсцы про курей. Ну, это детки, куры, их звали так. Помните, что куры пели? Куры? Ну? Ну, я не шла на дворе трошки постоять. Ай, куры, куры, ся ты. Вечера не будет чакана. Тиечи. Пацан устаня, братцо, побудить ся ты. Братцы, вставайся, коней седлайся, святиече. На полявання, на погуляння, святиече. Ну, вот такое запомнилось. А вы ж под эти тон можете придумать что-нибудь. А говорят, про Калину пели тоже что-то. Может, кто пел, детки, ну, как мы ходили, у нас вот. Из двух в другий класс ходили, придержи нам уже твои 2-3 блины дадут колбасу, дадут по конфессии, а мы же побегали нам. Сотрели школьнички эти кали. Богато не собирали, потому что вечером те собаки могут. Батьки их отправляют, так вот и тому к своим бабе, к тетце. И сбегают дети, а тогда уже им там это раздают уже, дадут воды уже пьючами, растеваются те куры. Матка что-нибудь приготовила уже. Ну, ой, это свое, детки. Ну, одна там девчонка с Кродена, цыганочка, но это не с Квичева приехали, это не Вирковский. Зараз Вирковский покажу на фотосдымку, но это вот... Ось, Вірковські дітки, це от початок 2018 року. Ось, ну я не знаю, вони так вивучили, звісно, в цій пісні, ну не бачно, як там їм було там дуже цікаво. Ну, якби їм сказали, вони пішли. Ось, ну, що там у Дмитровці є дитяча школа, і якби ось елементарна матеріальна культурна спадщина, вони цей елемент унесли якби від Віркова і Дмитровки. Хоча у Дмитровці, бицем, воно там не було своїх курей, а може були. Ну и там еще так само вот рассказывали под час экспедиции с Этовской, мы писали, что там был и обыход с козой. И быцем бы козой на цыгано. Ну и таким чином там вось, ну, несколько обыходов. И не вельми сразумело, что они бы, ну, хронологично у разный час возникли, те они просто для разных групп населения, что там куры для детей, там, цыганы там, для таких там уже, ну, шлюбного взрослого молоди, а с козой, ну, может быть, женатые ходили. Там вот с козой больше старожитный обыход, а с цыганами вот нечто такое больше новое, веселое. Ну и вот эти припевки, я уже на такие на необрадовый напел. Ну, конечно, это еще потребует дальнейшего доследования. Ну, можно далее гортать. Вот, ну, Давыд городок, Столинский район, ну, у меня там снимки 2017 года. Там такая вельми карнавальная атмосфера. Но я бы не дарма Короткевич назвал Давыд городок Багарынской Венеции. Весь город просто вот перетворяется в такую социальную карнавальную пляцовку. Ходят гурты там коллег, там, не веду, гурт пушкафабрики, гурт школьных наставников. Дети там, ну, классом, там, например, ходят там, наверное, с наставниками, ну, дети сами избираются. Вот. Ну и они, я бы, ну, запоминают. Проставляли і частували, і як вийдуть у ті хати. Там, ну, господари упривожують, там всілякі ілюмінації, просто, ну, я не веду, на віллах
прям, що мігтіць там, каб от тільки де їх знайшли. Ну, супроти така атмосфера вельми святочна. От вони ходять по Шендавид городку, а потім збираються на площі. На центральній площі города, і там вже якби там конкурс лепшого там конника, і ще на що-небудь там. Ну, але обов'язковий персонаж у кожному гурті, це ось такий конник. Давні його робили з кошиком, якби, ну, один кошик напереді, другий ззаду, там накрита ніка постілка, ну, якби, быцем би, от вершник на їм сидіть, якби, залазить у ту конструкцію, якби, з кошиком, ось. Ну, і так само виказують різні версії, що, може бути, це був колісті там особно конь, особно солдат, а потім став такі кентаври солдат на коні. Ось, ну і з цими власне конниками, конями там вельми шмат персонажів, ось ви можете бачити на фото там і некі королі, і анели, і хто завгодно, і можна далі класти фото. І от персонажі Діснею, ну, типу там Джефф Гадрєв, Львівський Фільмер, ну, це продовжувалось такі. Ну, цікавий карнавал, просто колядний, анімасмічний, де-небудь у Рио-де-Жанейро. Ось, ласка, наступний слайд. Ось, і такий дуже цікавий персонаж, ось у «Зелёный сухенце», це весна. У них, якби, у такий, ну, післявоєнний час, якби, там вельми шмат жыхароў їздила по всім Советським Союзі і гандлявала насеннем. Ось, і для гэтага якби дзеяння, ось гэтага гандлю нават было адмыслова дзеяслова веснувати, якби веснаваць, што от яны ўвесну, якби прадавалі гэтае насенне, таким чынам зараблялі сабе на цэлы год. Ось, і вы бачыце, ось, ну, з выставы так званых цікетак малявалі ось такія таблічкі, ну, тады ще не было такой паліграфіі ў савецкі час. Ну, і ось такими яркими табличками приваблювали покупников. Ну, і це справді ось така була частка їх локальної культури. Ну, і ось цей персонаж, весна, і він ось у цьому гурті коніков за можливість добра. Ми можемо поглядіти різні відео з Давид Городка, різні гурток. Спочатку буде відео «Холодові настави». Але вельми часто вывучаюцца сучасныя песні, вот зараз паглядзім, як там школьнікі
А коли будуть під розні попхіти, національного відродження. Ну, ось, наприклад, Сергій Дубовець у своїй книжці «Майстровня. Історія одного цуду» доводить, що перша публічна акція суполки «Майстровня» було акурат колядування. Ну, ось що він пише. «Я покликав вас у холодну темну пустоту Менської центральної площі на коляди 1980 року. Дядусь у цуд, вихід білоруської ідеї з інтелігентських кабінетів у майстерню на вулицю. Раптовний натовп колядовників, який увалився у гэту холодну цёмную пустоту, виглядав ці то дурним жартом, бо тоді не жартували, ці то збоєм у адзінстві часу і місця». Можна, будь ласка, наступний слайд. Ну і сьогодні у городських колядованнях, звісно, частіше обновляється ось той класичний полесський сценар, кшталту того, що ми... Кшталту того, що ми бачили у Восові, там, з козою, медведем. Ну, але от буває молодь спробує проявити креатив. І ось тут ви бачите конец 16-го року, фото Олексія Піскуна, колядування суполки «Вольний архів». Якби, ну, як один з керівників Борис Щука розважав таким чином, що традиційно колядні персонажі могли бути символи представників новокольного хаосу, небезпечних, зловесних, драпежних, представников тих просторов, що знаходяться поза звиклої і предказальної повсюденністю громади. Сьогодні звери, дикі звери, нас не турбують. Урбанізація трохи розмила вони етнічності, зробила людей з некоторих інших народів куди більш своїми. Інфернальні істоти, які можуть тероризувати нещасних господарів і потребувати долі на зимові святки. Румяний контролер, санстанція, святки Єгови, розповсюджувальні курикленці Фаберлік, перевертні погоди, ватник, з перевіркою пожежної безпеки. Спіс може бути безконцем, коли підключити фантазію. Ми можемо поглядіти відео, у вас теж вилився гэты креатив, ось у 2016 році. Відео так само, як ще Піскуна. Кредна комісія. Ты у нас футбола инспектор отдела там безопасности профилактики. Сейчас мы же посмотрим лицо МВД. Лейтенант Бодозарис. Не хватает витаминов, группы Б.
Так, вода на образец. Вера, пожалуйста. Так, какие там показчики у нас? Місяцю, сонцю, зорку, взяли до неба. Так, ну добре. Докопаемся до некого там старожитного боства плотности, кохання,
Ось, ну і цікаво, що взагалі саме Бахарка, він там єднає Могильовщину зі Смоленщиною, там має протягати гульня, правда, вже в якості масленичної, окрім того, що колядний. Ось. Ну і, наприклад, варіант гуляння з Хотинського району Розколіпівка на кашу. Одна з дівок рихтувала полотенце пригоже, як показати перед своїм ухажером, яка вона рукодільниця. Ее за полотенце гроши девки сбирали и оплачивали его. Под конец игрища ставили на стол горшок с кашей наверх полотенца. Тогда уже разыгрывали кашу. Кто более положит гроши, кто богатейший. Ты уже сбираешь полотенце себе и бьешь кашу. Потом ее делят, едут, а гроши расходуют на другий день игрища. Ух, это при побуде это слайд. Ну, але все ж таки классичный вариант колядного. Складывался он с того, что выбирались со старейших жыхароў вёскі бацька і матка, і яны складалі, ну, прыкладна ведалі ўжо, хто каму падабаецца, складалі так сабе пары. Вось, ну і потым іх там скручвалі ў танцы. Вось, потым гэта ўжо перажэненыя, так бы мовіць, пары, яны адно аднаго лавілі, вот мы там потым, калі будзе з вами ахвота, пагуляем з вами ў танцы, у варыянт гэтай гульні ў цецерку. Ось, потім могли бути вже ніякі танці, болівані, ну, гульні до самого ранку. Ось. Будь ласка, наступний слайд. Ну і ось гэта саме женізьба Терешки, вона так само стала такою вельми популярною в городі. От, наприклад, у 2018 році аж 3 рази женіли, 2 рази у Менську, 1 раз у Вітебську. Ну і натуральово проходять женізьби Терешки у місцях свого першопочаткового бытавання, у Лепельському районі, у вёсках Ротвілівщини, Великий Повсюр, звичайно. Ну і там вони, звісно, своїх у них вже нема стільки молоді, тому вони охотно запрошають вчатися городських гостей. Ось, можна наступний слайд. Ось, ну і каляди сканчували у більшості містін Білорусі водохрещем, третій кутюр напередодні його. Кляска, наступний слайд. Свята по всій Білорусі для Могильовщини – це хрещення. Ну, ось, принаймні, у нас у Академії наук, тому інституті мовознавства, ну, бутує таке міркування, що як православним і католікам треба мати власні переклади Біблії на білоруську мову, що все одно, як би, ну, ми ніколи не сидимося. Там це звіставання, ці благовещення, це хрещення, ці це водохреща, ці це хрест пана. Ось, ну, там ось так. Ну, все ж таки, водохреща. Ну, от наш Могильовське регіональне хрещення, ось таки, подобне до русского варіанта. Ну, будь ласка, наступний слайд. Ну, ось, на три королі у католіков так само могли відбуватися такі походи, вёскі. Ну, і не вельми за ними зрозуміло, будь ласка, наступний слайд. Тут вони мають таке походження від городських обиходів, наприклад, Вільня тут ви бачите. Чи то це просто ніяка костюльна практика, яка могла бути і у вёсці, і у городі. Саме потребує ще дослідження до питання. Наступний слайд, будь ласка. Ось, ну, але все ж в шерогу містін каляди протягувалися ще після 19 студня, ну, 2 дні. Могли протягиваться. І ось ви бачите мапу таких фіксацій, де ж каляди були довжішими. Ось. І така концентрація на межі Мінської та Могильовської області, це Клічівсько-Березінський район, звичай тягнуть каляду на дуба. І ось ці звістки, вони були зібрані в експедиції так само студентського етнографічного товариства 2011 року. Ну і показали, що він такий вельми разностайний. Можна наступний слайд. Ну, але, крім ось поміж Жемінщини, Могильовщини, зустрікаюся так само на Гомельщині. Такі згадки, там розхрещений день, кажуть, розщеплення каляд. Ось, на Мінщині зустрікаються, от у Любинському районі, каляду за хвост тягнуть таке наймення. Ось. Ну, і, власне, що ж таке це за каляда і навіщо ти куди її тягнуть? Можна наступний слайд. Ну, каляда, звичайно, гэта некі вот снапок. Але акрамя снапка гэта могла быць, мог быць і гаршочак з кашы, і ступа, і кола. Ну, і такое вельмі вялікая разнастайнасць. Ну, але вот, напрыклад, у той же бабулі, якую мы з вами бачылі на відэа звірка, вот у яе на покуці у 2018 годзе стаяла вось такая каляда з каласкотам звязаных.
мотузками. І ось вона казала, що так, от вона на перший день, значить, сьомого вона її робить, і вона стоїть два тижні, і потім вона вже гэта каласки віддає жывёлі. Ось, ну і таким чином розвітвається. Будь ласка, наступний слайд. Ну, але от калядой, окремя такого снопіка, з яким треба було в кінці калядного періоду зробити нейкі ритуальні дії, могли звати так само калядне застолье. І ось ми з вами бачили, що на Могильовщині, так і казали, там перша середня каляда. Калядою могли звати обрядову кашу, куцю, могли звати решето сіне, у якому стояла ця обрядова каша, просто сіне, яке клали на кут, чи підстилали під абрус, так само могли звати калядой. Ось гэты гурт ходзіў у вёску, таксама на Віцебщині на яго казалі каляда, сам абыход. Ну таксама от там нам каляду дайце, да, так сказаць, да падарункі каляднікам таксама зваліся калядой. Розныя атрыбуты, там у тым ліку зорка, якая у нас тут стаіць такая прыгожая, маглі мець такое найменне. Ну і, канешне, міфічная істота, якая там сустракаецца ў песнях і ў павер'ях. Каляда. Ну, але вось наконт гэтага снапочка, калі ласка, наступны слайд. Наприклад, у вёсцы Новіна Березінскага района гэта зацягванне каляды на дуба захавалася ў жывым бытаванні. Яны робяць гэты снопік у жаночай пастасі, упрыгожваюць, і потым вось на саначкі садзяць такую жанчыну старэйшага веку, ну, ўжо такую бабу, у якой былі ўжо дзеці, вось сямейную. Яна трымае гэты сноп, трымае гаршок. І от калі її вже притягують до дуба, то викидають з гэтых санок, і каб гэта куцця менавіта розсипалася, ну тут так само можна бачити такий символізм, от розсипання, жити там дзеля добробиту, і потім гэты сноп устягували на дрэва. Але ну, локальних варіантів записано вельми шмат. Там могли і барану нікую стягнути для того, каб там гніздавалися буслы, могли молодих примусить тягнуть гэтую барану, і каб от таким чином вони поваражили, ці щасливе буде у їх жыццё, калі на працягу года на гэтай баране заведуться буслы, все ж таки зробить буслянку. У той же от Кличевской експедиції СЕД розказували, що з дітей жартували. Казали, що треба бігти до дуба, що там ботинки каляда принесла. Але дасть тільки, коли прибіжиш босонож. Ну, тут так само ніяке вельми старажитне уявлення ось про ось гэты новогодній період, коли можна отримати подарунки, ніяким чином там узбагатіться. Ось, ну, ці, наприклад, одного хлопчика, это так само ось з звестих собраних у Кличевской експедиції, за советським часом на уроках наукового атеїзму спитали у школі, чи бачив ти Бога? А той казав, ну так, бачив, на дубі сидів, ковбасу їв. Ну ось гэты регіон так само, ці затягували каляду на дубу, ну можна думати, що хоча за все гэта вот зв'язано з затягуванням ось гэтих калядних почастунків. Такі так само є звестки, як би усіх, ну якби ахвирували, боству, якби ну, назбирали, як би увособлення того світу, да, і ось відправили куди треба. Ось, ну, можна переключити наступний слайд. Ну, пісня, наприклад, з вёскі Новіни. Ну, тут ми у такій поетичній формі бачимо квінтесенцію символізму цього обряду. Так, наприклад, там ми тебе відгуляли, відгуляли, тепер тягнемо до дуба і сидить там моя Люба. На лето будем тебе ждать. Ну, это про то, что свято, оно как бы приходит, его треба принять, провести, отправить, и потом ждать снова на лето. Значит, будем ждать, пироги и колбасу готовать, а ты сиди высоко. Как бы для чего? Как ячмень овес великий порос, как наше жито колосилось, как наше жито не ложилось. Ну, у Новинах оно уже спевает это все под гармоник. Вот, але, ну, пожалуйста, наступный слайд. Ось подобные тексты з вёскі Асавец Белинецкого района, ось откуль першая песня гучала у дзевчат, і так само з вёскі Дзівнова Шклоўскага района. Ось на гэта самы такі типовы магілёвскі калядны напеў, што там і калядачкі, а на дуб, а нам дзевачкам ніхто не люб, там ні старэнькі, ні маленькі, толькі хлопчыкі маладзенькі. Ну і там далей мог быць такі сімейна-побытавы сюжэт у працягу. Ну і старшыня Алексей Глушко сказав, що так само
всех ён падобныя песні фіксаваў у Сенінскім, Талочынскім, Аршанскім, Чашнінскім, Крупскім раёнах. Ну, таму вось гэта арэал сцягвання каляды на дуб мог быць значна шырэйшым, ну, але вось звестак у нас пакуль што столькі, колькі ёсць. Будь ласка, наступны слайд. Ну, вось мы падышлі да завершэння сённяшняй прэзентацыі. Ну, калі так абагульняць і казаць менавіта пра наш рэгіён, пра Паднепровье, Магілёўшчыну, то з асаблівасцю можна назваць тое, што ну, у нас было даволі мала католік, канешне, шляхта жыла. Вось. Усё ж такі пераважна святкавалі каляды па юліянскім календары. Вось, той самы напеў. Я пачаў у дзяўчат, вось, а каб калядак на дзель дзясятак, ой, рана-рана, не дзель дзясятак, ён тут бытаваў як асноўны калядны напеў. Вось, у нас былі свае моладзевыя калядныя гульні, кшталту гуляць кашу, гуляць бахара, бахарку. Вось, ну і святочны перыяд у нас завершаўся не хрышчэннем, не вадохрышчам, а вось абрадам зацягвання каляду на дуба. Ну, калі ласка, наступны слайд. Я хочу вам подякувати за увагу, за те, що ви знайшли час прийти і готові відповідати на ваші питання. Практично, да, у нас ще буде практично танцювальна частка, ну, можемо поки, може бути, питання ніякі узнікли, а потім як-то замацюємо це практично. Ну, це теж питання. Коли саме правильні дати у нас на Дьошні, коли треба кандидат? Ну, традиційно виходить, що найбільше передавали 13 студеня, напередодні старого нового року. А 7-го ж кажуть? 7-го, як би зорка, місто слави, ну, без кази, там без персонажів переопранутих, просто от святочно опрануті люди, зорка, і пісня, звичайно, більше чи менше церковного такого змісту. А хто такий Бахар? Бахар? Ну, хочеться, що це от некий такий персонаж, якого можна там, коли довго-довго копати, то докопатися до нього старожитного боства кохання. Але коли ми глядять там от у діалектах, то от Бахарем там мог бути там позашлюбним дітьом. Ну, от от усе рівно ніж такого зв'язане з любовщиною. Бахар. Ну, то є любовщина. Ну, так же, як це. Ну, що ж це таке? Когда появилось это, когда это все началось? Когда начали ходить все эти персонажи, коза там, почему? Ну, это понятно, что это плохо. Ну, лечится, что в этот час летний индоевропейского хозяйства, как бы, ну, несколько тысяч лет тому, ну, очень складано, если сказать про хронологию, ну, когда вот про этот классичный такой вот сценарий, то так, я говорю, что это коза, но эти козьи бывают, что у него есть шмат у каких индоевропейских народов, и там, и немецкомолные народы, и балтскомолные, вось, і романа мовна, і я б, ну, ось гэта сюжет, калі, ось, ну, гэта козёл, типа, запамірає, потім отрічається, ось, і я б, разом з ёй приходить, я б, іншують господаров, і он вельмі-вельмі архаічны. Ну, от його так докладно датаваць складана. Але, ось, от ті персонажі, які пазне з'явіліся, ну, от сатани, вони привантрывалі у 15-м стагодзі, значить, це раніє бути не могло. Ось там персонаж лекар, ну, лічиться, що гэта, от, уплыв такі, от, венгерских лекарів, які вже працювали 10-17-го стагодзі. Што, от, ну, як бы, некоторі датировки такі можна выстроїть. Ну, от, это солдаты, які там охранутые, як російські войсковцы, натуральова, вони вже з'явіліся там десь після поділу Речі Посполітої. Ну і сучасний там персонаж «Кталки весни» у Давидгородку, ну явно післявоєнного походження. Але вельми так відкладеться у гэту архаїчну картину, коли ну, функція гэтых персонажів, менавіта вот у усаблення такого добробуту заможності на господарову. А ось ці тексти у «Го-го-го» «Коза» це прикладно можна датувати якими, ну і наскільки вони аутентичні в плані мови, і или вони так само могли змінятися? Ну, напів менавіта картографувала Зінаїда Мажейка, вона картографувала Полесся. Полесся лічиться такою вот зоною, ну, одною з зон, скажімо так, славянських старожитностей. Ну, хоча, що напів це вельми-вельми, знову ж таки, архаїчний. І слово так само. Ну, але ось таке
Ну, докладно до цього, воно вельми складано, не вкладати, на жаль. Ну, просто коли коза, а ось у інших народах, у Германії, ви кажете, там так само кози, нечто таке подобне з такими співами, може бути, є. Ну, от я, на жаль, не було музичного матеріалу, але от самого діяння обрядове, воно подобне. Так само приходить гэта коза, там скаче по всій хаті, бодається, падає, і там нечто дарується, вона отживає. І, до речі, не тільки в індоєвропейців, у фіно-угорських народів так само, ось у естонців є гэта козлі. Ну, але там питання, це не його переняли там уже от своїх там німецьких колонізаторів, чи у них був першопочаткового тих фіно-угрів. Питання. Ну, але те, що ця з'ява доволі широко розповсюджена, доволі архаїчна, це можна стверджати упевнено. І ще на конкурсі кази, як от обрад з козою, важення кази, воно зустрікається практично по всій Білорусі. Є навіть на Вітебщині, от особливо центральна, усходня частка Вітебської області. Але ось це типовий напів ось того гого коза, і от Полесський. Полесський там поміняється. Сказали, що Рождество хотели Христа славу. Uh-huh. То есть у нас в Беларуси это вообще распространенное явление, что на Рождество ходит не коза там, не вот, uh-huh. а именно на тот, что сказали, что Христа славу, со звездой. И если у нас есть такое явление, то как они одевались, как они выглядели? Ну, они опинались аккуратно и святочно. Вот брали зорку, чем прихожейшую, и опинали некий святочный строй чистый, без усилякого маскирования, и вот просто приходили, спевали, как-то по дороге. Но это так само питание, где только это углылось на некий такой церковный, костольный, то есть это обыход. Где-то наоборот уже там, как бы, ну, так там ксёнь сходит по коляде, что он уже, наоборот, как бы тягнется следом за этой народной традицией, пристосовывающей это под потребы костёла, избирающей, то есть уже в этой ахвировании на житё такое религийное. Козовка не на шоу его ходит, нет? Католики не на шоу ходят у зорки? Католики ходят первоважно на три королевы, 6 студеня, и у них такие вот персонажи первоважно библейные. Вот это три волхвы, потому что могут быть вот цари со свитой, там еще там сутыркалась мне там король, там некий король черный, король белый, но все равно все вот отсылаюсь там этого библейного попадания. Там амелки могут ходить, таешь, смерть. А я не вот у католиков лечится, что они такие меньше терпливые, да, традиционных очень. Ну, да, христианских обрядов и верований, чем православные. Там, ну, в Западной Беларуси больше захвалилось такого церковного, костельного, чем в Усходне. А вот цікаво, цыгане наши приедут? Цыгане? Этнічні цыгане? Конечно. Ну, цікаве питання. Цалком вероятно. Там уже потом раз и... Не подсобраться, не выезжали в Усходне. Лена, что там уже стянет? Да, тут кажут, что у нас осталось только 5 хвилин. Нет, 20. Я просто пропоную, может быть, то, что нам порухаться, а потом еще перестанется час, и можно еще пытание поставить. Мы поспеша попросим нам сыграть. Я вижу, что у нас мало хлопцев, тому мы, мабуть, у тележку, у тетерку белых не будем на тележце. А я вам попробуем потанчить вариант для вольники. Образовал вариант для вольники, просто Великий Площадь, Шлепельского района, запис у Микола Алексеевича Козьмина. Можно браться у пары, я бы, конечно, пожидана хлопцев девчина, але можно и девчина, и девчина. Ну вот мне треба. Я буду Вот это у нас прямо показывает Николай Алексеевич.
хочет или нет. Thank you.
я усі найляпшу. Thank you.
Ну і стол святочний приносить з собою.